эмпатыя, міласэрнасць і спачуванне. Гэта ўсё пра медыцынскіх сясцёр. Для гамельчанкі Аліны Антонавай шлях у прафесію пачаўся яшчэ ў дзяцінстве з гульні ў доктара. Пасля школы дзяўчына паступіла ў Мінскі дзяржаўны медыцынскі каледж, які паспяхова скончыла па спецыяльнасці сястрынская справа. Яе першае і адзінае месца працы – гомельская психиатричная больница. Тут Алина працуе уже 6 годов. Мне нравится в моей профессии абсолютно все, начиная с того, что я очень рано встаю и поздно заканчиваю. Общение с людьми, общение с коллективом, выполнение инъекций. В принципе, вот эта вся медицинская рутина, она очень затягивает. Когда у тебя еще и такой прекрасный коллектив, когда тебя окружают талантливые коллеги, это еще больше тебя вдохновляет на то, чтобы продолжать работать в медицине, в дальнейшем в ней развиваться. Аліна Антонова працуе ў псіхіятрычным аддзяленні нумар 2, разлічаным на 80 ложкаў. У сваёй працы медсястра сутыкаецца з рознымі станамі пацыентаў, як з крызіснымі, так і з пагранічнымі. У яе абавязках забор крови, кропельницы, инъекции и введение документации. В основном у нас работы, конечно, много. Порядка 30 капельниц в день мы ставим. Порядка 15 уколов у нас в день. Заборов крови тоже порядка 15-20 человек. Я люблю пациентов. Для меня они как мои родственники. То есть я к ним отношусь как к своим потенциальным родственникам. Когда ты к человеку со всей душой, то ты ощущаешь отдачу. Напярэдадні міжнароднага дня медыцынскай сястры ў Гомелі выбралі лепшую прадстаўніцу гэтай прафесіі. За ганаровае званне змагаліся 13 канкурсантак. Кожная з іх працуе не менш за 3 гады і мае кваліфікацыйную катэгорыю. Конкурсная праграма ўключала праверку ведаў, а таксама творчае заданне. Па выніках усіх выпрабаванняў Аліна Антонова стала лепшай. Медицинская сестра – это правая рука врача всегда. И, как правило, всегда она находится где-то в стороне невидимой, но без помощи медицинской сестры ни один врач не может обойтись. Профессия медсестры – это не просто работа, это призвание. И здесь не бывает просто случайных людей. Ва установах аховы здароўя Гомельскай вобласці працуе каля 11 тысяч медыцынскіх спецыялістаў сярэдняга звяна. Гэта кваліфікаваныя спецыялісты, якія часта з'яўляюцца ключавым звяном у лячэбным працэсе. У ім важна не толькі выкананне прызначэнняў урача, але і псіхалагічная падтрымка пацыента.